Прывітанне, мяне зовут Юрий Васенков. Я працую на Мінском моторном заводе. У гэтым годзе у Рэспублікі Беларусь праходзіць акцыя «Читаем по-беларуску з Вулком». В нём принимаю удзел вучні 7-х и 8-х классов. Я решил падтрымаць гэтую ініцыятыву. Я прочитаю урывак верша Максима Богдановича «Зорка Венеры». Зорка Венеры узышла над зямлёю, светлые згадки с собой привела. Помнишь, калі я споткаўся с тобой, зорка Венеры узышла. С гэтай пары и пачаў углядацца у неба ночное и зорку шукаць. Тихим каханнем к табе разгарацца, с гэтай пары я пачаў. Але расставацца на час наступае. Пэўна, ужо доля такая у нас. Моцна кахаю, я цябе, дарагая, але расставацца нам час. Падтрымай гэтую акцыю і ты. Прывітанне, мяне зовут Арэшченка Рыта. Я працую на Мінскім моторным заводе. В нашей краіне праходзіць рэспубліканскі конкурс «Читаем по-беларуску з Вулком», у якім прымаюць удзел вучні 7-х і 8-х класаў. Я вырашыла падтрымаць гэты праект і прачытаць твор на беларускай мове аднаго з літаратараў нашай краіны. Канстанцыя Буйно. Зямля моя далёкая, зямля моя цудоўная, радзіма сінявокая, каму ж красой ты роўная, мо ёсць і прыгажэйшая, каму што ў свеце глянецца, моя ж найдаражэйшая, да смерці мне застанецца. Падтрымаць праект і ты. А як на ўсходзе дня рабіна, так завядзе нібы гусляр, а ёй шарготкамі асіна падсыпле, аж накіне ў жар. Салоўка возьмет, сэрцу люба, а шпак за штатны тэнарок. А дзядзел той, як грукне ў бубен, здаецца, дрэвы ідуць узбок. Часамі ледзь уловіш вуха, паміж лісткоў ты збіў жучка, а чулі мы, як плача муха, у злых абдымках павука. Што ж песня сумная такая, ды ўцеху нам усім нясе, што ў лесе ўсё, як ёй спявае. Хвала жыццю, хвала красе. Падтрымай праект і ты.